Прывітанне, шаноўныя коцікі, іх бацькі ды ўсе зацікаўленыя. Мяне зовут Мікіта Моніч, і гэта трэці эпізод з цыклу аб тым, як і навошта спажываць мастацтва, а таксама аб тым, якое оно бывае і як працуе. І ведаеце, адзін з матываў, навошта хадзіць у музей, гэта тое, што выяўленчае мастацтва матэрыяльнае. Яно створана з розных рэчываў і існуе ў прасторы, мае пэўны памер, вагу, аб'ём. Праблема толькі ў тым, што ўсё гэта нельга адчуць, калі глядзіш на твор мастацтва праз экран камп'ютара. Нават праз добры вялікі тэлевізар. Тым больш, калі гэта маленькі экран смартфона ці планшета. Дарэчы, праз што вы глядзіце ў гэты відос? Мабыць, праз смарт-гадзіннік? Ага. Дык вось, мы, людзі, істоты аналагавыя. І творы мастацтва да недалёкага мінулага маглі быць толькі аналагавыя. І калі паміж намі ўзнікае лічбавая прастора-пасярэднік, то кантакт парушаецца. Шмат што знікае. Мы не зможам суаднесці памер твора з самім сабой, зразумець пэўныя адценні колераў. Нават якасць выявы далёка не заўсёды дасць магчымасць разгледзець усе дробязі, якія часам і ствараюць эфект, на які разлічваў аўтар. Бо мастакі мінулага не маглі сабе ўявіць, што на іх творы можна будзе глядзець, не знаходзячыся непасрэдна побач з імі. Таксама і кожны матэрыял, што выкарыстоўваецца ў творах мастацтва, мае свае асаблівасці, свае якасці. І зараз я хачу трошкі распавесці пра самыя асноўныя матэрыялы ды тэхнікі, што ўжываліся для стварэння выяўленчага мастацтва. І ўжываюцца, і, спадзяюся, будуць ужывацца. Але пачнем, як заўсёды, з пытанняў. Калі ўвогуле чалавек пачаў рабіць выявы? Я глыбока ўпэўнены, што першыя малюнкі былі зроблены больш за 100 тысяч год таму. Але яны проста не захаваліся, бо былі зроблены пальцам на пяску альбо палкай. І не захаваліся яны з-за дажджоў, мамантаў і суседа Васі. Занадта крохкі і неўстойлівы матэрыял. Пясок, я маю на ўвазе, не палец. Таксама чалавек у які-то момант пачаў размалёўваць самога сабе, што таксама не захавалася. А калі ўжо казаць пра манументальны жывапіс, то першымі дайшоўшымі да нас сталі наскальныя малюнкі ў пячорах. І ў іх ужо ёсць тое, што яднае мастацтва тых часоў з сучасным. А менавіта чалавек пачаў выкарыстоўваць пігменты, то бок колер. Менавіта выкарыстанне розных колераў уражвае ў роспісах пячоры Альтаміра, ды і іншых мезалітычных помніках. Жывапіс гэта колер! Ціцыян, Маціс ды беларуская мастачка Настасья Рыдлеўская з гэтым пагодзяцца. Колер можна атрымаць, калі ўзяць мінерал ці іншае рэчыва і расцерці яго ў парашок. Атрымаецца пігмент. Так і рабілі мастакі ад 14 тысяч год таму і да сярэдзіны 19 стагоддзя. Ярка-сіні колер называўся ультрамарын. Яго рабілі з лазурыту. Чырвоны мог быць зроблены з кінавары, то бок сульфіда ртуці. Белая фарба, бярэм свянец. Жоўтыя ды карычневыя адценні рабіліся з вокісу жалеза, то бок з охры, з даданнем трошкі гліны, але не ў гэтым пытанне. Некаторыя мінеральныя пігменты каштавалі дорага, часам даражэй, чым на вагу золата. Але яны былі яркія і вечныя. У мінерала ёсць крышталічная рашотка, і як ты яго не расцярушвай у ступцы, кавалачкі гэтага крышталя будуць адлюстроўваць святло і праз стагоддзя, і праз тысячагоддзя. Мінеральныя фарбы ніколі не згасаюць. Паглядзіце на гэты сіні, на карціне Фра Анжэліка. Ну гэта ж проста космас. Але сам па сабе пігмент гэта недастаткова. Ён проста асыпецца, калі памазаць ім паверхню будучай карціны. Трэба яго зафіксаваць. І для гэтага патрэбна тое, што называецца звязваючае.
рэчыва клей, якое стане носьбітам колеру і тым, што будзе трымацца за аснову. У папярэдніх эпізодах я ўзгадваў, што калі пігмент змяшаць з курыным яйкам, то атрымаецца тэмпера. А вось калі з раслінным алеем, то алейныя фарбы. Агулам яйка, алей, якія-то вайбы яечніцы. Але чым адрозніваюцца гэтыя фарбы? Калі вельмі проста, то можна патлумачыць так. Вам калі-небудзь даводзілася раздрукоўваць фотаздымкі ў фотаатэлье? Калі так, то вам задавалі такое пытанне. Скажыце, вам здымкі глянцавыя ці матавыя? Ну вось тут амаль тое самае. Тэмпера матавая, а алейны жывапіс больш глянцавы і бліскучы. Тэмпера непразрыстая і цвярдзее, цалкам страчвае сваю пластычнасць. Алейныя фарбы паўпразрыстыя і можна накладаць іх слаямі і рабіць так, каб з-пад аднаго колеру праглядаў іншы. Плюс яны не высыхаюць да канца і захоўваюць пэўную пластычнасць. Што, дарэчы, вельмі карысна, калі вы робіце жывапіс на палатне, а не драўлянай аснове. Увогуле, варыянт звыклы нам палатно плюс алей перамог у еўрапейскім жывапісе з 16 па 20 стагоддзя. А вось іконы, напрыклад, абразы, і сёння працягваюць пісаць тэмперай па дрэве. Што цікава, у беларускім іканапісе яшчэ ў 16-17 стагоддзя часам пісалі тэмперай аснову і агульныя элементы, а вось твары святых пісалі зверху алеем, бо так можна перадаць больш нюансаў і зрабіць больш якасна мастацка гэты твор. На гэта ўплывалі даволі шчыльныя кантакты з узорамі мастацтва заходняй Еўропы. Далей алейны жывапіс толькі перамагаў. У 19 стагоддзі мастакі атрымалі магчымасць без праблем працаваць на пленэры, то бок на вуліцы, бо з'явіліся фарбы ў цюбіках. А яшчэ бліжэй да нашых часоў хімікі вынайшлі новыя тыпы фарбаў, напрыклад, акрыл, які значна больш зручны ў працы, хутка высыхае і не мае такога моцнага паху. Сучаснае мастацтва увогуле страціла патрэбу ў абавязковым матэрыяльным носьбіце. Сёння шмат хто стварае мастацтва адразу ў лічбавай прасторы. І гэта часткова здымае праблему страты якасці пры спажыванні твора праз экран. Але калі вы хочаце адчуць гэта спецыфічнае сэнсарнае задавальненне ад кантакту з творам, то я прапаную ісці ў музей. А так, ведаеце, як некаторыя абіраюць якасна надрукаваную папяровую кнігу, не гледзячы на існаванне лічбавай версіі, якую можна спампаваць і чытаць на смартфоне. Бо так адчуванне іншае. А мы спажываем мастацтва менавіта дзеля пачуццяў. Ну, тых, што яно выклікае. Дарэчы, падпісвайцеся. Наперадзе яшчэ шмат цікавостак аб мастацтве і музеях. А з вамі быў Мікіта Моніч. Пока-пока.